Прывітанне, мяне зовуць Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу Аману Хасідату. У Японіі ёсць тры вядомыя пейзажы. Да іх датычацца заліў Мацусіма. Мы там яшчэ не былі. Востраў Міядзіма ці Іцукусіма. Мы там былі і нават відэа здымалі. Калі будзе час, абавязкова паглядзіце. І вось Аману Хасідате. Чаму менавіта гэтае месца, я не ведаю. У гэты спіс не я іх туды ўключыў, а японскі філосаф, таму ўсе пытанні да яго. Але ён памёр амаль 400 гадоў таму. Ну, добра. Што такое Аману Хасідате? Гэта пясчаная каса даўжынёй 3,6 кіламетры, парослая хвоямі. Нацыянальны парк. Тут ёсць сінтаісцкі храм, а ўвесь усходні бок – пляжная зона. Калі глядзець зверху, то здаецца, што гэтая водмель злучае два берагі заліва Міядзу. Але насамрэч гэта не так. Тут ёсць два масты. Блакітны і чырвоны. Дарэчы, чырвоны мост развадны. Не Піцер, вядома, але ўсё роўна дзеянне цікавае. Шпацыр па касе пешшу зойме хвілін 45. Таксама можна ўзяць у арэнду ровар ці замовіць марскую прагулку. А вы ведаеце, што мы зараз чакаем? Мы чакаем кацер. Пакуль мы яго чакаем, я распавядаю, з кім мы яго чакаем. Сёння наша сям'я ў скарочным складзе. Толькі я ды Анька. Ой, гэта ж не Анька! Анька, ты дзе? Мужыка якось ці паказаў. Анька, скажы прывітанне. Прывітанне. А гэты мужык, гэта Валера. Я яго, каб было каму камеру трымаць. Ось. Чакаем. Паплылю. Ну, зараз крыху зменім тэмп. Зараз такая хвіліна культурна ці нават духовна асветы. Па двух баках Аману Хасідате знаходзяцца два буйныя храмы. На поўначы сінтаісцкі, на поўдні будысцкі. Давайце пойдзем паглядзім бліжэй. Знайшоў? Знайшоў? Японцы не падзяляюць сябе на толькі будыстаў і толькі сінтаістаў. На працягу жыцця яны наведваюць храмы абедзвюх рэлігій. Напрыклад, калі нараджаецца дзіця, то сям'я ідзе ў сінтаісцкі храм. Калі наадварот чалавек памірае, то ў будыстскі. Цікава, што і моляцца крыху па-рознаму. У будызме б'юць у звон, калі ён ёсць, і проста злучаюць далоні. У сінтаізме трэба два разы пакланіцца і тыя ж два разы пляснуць у далоні.
Архітэктура падобная, таму не ўсе замежнікі могуць адрозніць. Урок для чайнікаў. Калі на тэрыторыі ёсць шматпавярховая пагада, значыць гэта будыйскі комплекс. Калі вось такія вароты, які называецца торыі, значыць вы ў сінтаісцкім храме. Аману Хашидате знаходзіцца на поўначы прэфектуры Кіёта, у 115 кіламетрах ад горада Кіёта, мабыць, самага турыстычнага месца ў Японіі. Таму і тут турыстаў даволі шмат. Ну, дабрацца прыкладна 2 гадзіны займае. Тут усё кампактна, вось там чырвоны развадны мост, вось там будысцкі храм, а вось гэта такая маленькая турыстычная вуліца з рэстаранамі, гатэлямі, сувенірнымі крамамі. А ў канцы гэтай вуліцы знаходзіцца станцыя і фунікулёр з пад'ёмнікам уверх на гару. Куды мы зараз і пойдзем? Ну, а зараз пачынаецца галоўная частка візіту гэтага месца. Чаму галоўная? Таму што глядзець на Аману Хашидате трэба зверху. Ну што? Да. Ужо лепей? Так? На гары ёсць невялікі парк атракцыёнаў. Ну так, дзіцячы картынг, невялікае кола агляду, карусель. Для такога сур'ёзнага дзядзькі, як я, канешне, не вельмі цікава, але падымацца тут трэба не дзеля атракцыёнаў, а дзеля вось такога прыгожага віду. Гара невысокая, але ж гэта дазваляе атрымаць асалоду ад прыгожых краявідаў. Все ж такі затягнула мяне атракцыёны. Добра? Давайце. Все? Все? Крути педалі. Все, кажа. Вось гэтая забаўка даволі папулярная тут. Трэба кідаць такую гліняную талерку каваракі ў вось тое кальцо Чіенава, кальцо мудрасці. Галоўнае назваць прыгожа, а там турысты самі прыйдуць. Перад кідком трэба загадаць жаданне, калі патрапіш, жаданне спраўдзіцца. Так, банальна, але японцам падабаецца. Галоўнае пад кальцом не лазіць. Пашлі. Амаль. А вось з гэтай пляцоўкі трэба не проста глядзець на Аману Хашидате, а нахіляцца ў такую дзіўную позу. Поза называецца матанудзокі, што перакладаецца як погляд паміж ног. У такую позу тут людзі становяцца ўжо больш за 1000 гадоў. Дарэчы, слова Аману Хашидате перакладаецца як нябесны мост. Каб зразумець, навошта так рабіць, давайце самі так зробім. Калі паглядзець на водмель уніз галавой, то мора становіцца небам, а форма сцежкі нагадвае дракона, які ліціць у гэтае самае неба.
Ну все, спускаемся вниз і поедем дадому. Але гэта яшчэ не канец. По дарозе наведаем яшчэ пару прыгожых мясцін. Ад Аману Хасідаты ёсць вось такі вадаспад. Зусім не ніагарскі, канешне, ну але ж лепей, чым ніяк. Вось. Анька, тебе падабаецца? Ну, махаеш ты так. А, дарэчы, з намі сёння Валера, ён рускамоўны латвіец. Мне заўсёды было цікава, ці разумеюць рускамоўны беларускамоўны, ці зусім ніяк. Бо некаторыя ў каментах пішуць, што «Та, ўсё проста», а некаторыя пішуць, што «Я нічога не разумею, адпіска». Ой, зараз і праверым. Ужо смяецца, ужо смяецца. Спадабалася гэтае падарожжа? Ці ты лічыш, што можна было знайсці нешта пацікавей? Нешта пацікавей. Да паварчэння. Заходзе сонца каля самога мора, заканчваецца наш дзень, ды гэта вечар. Калі я думаю, вам спадабалася, ставце палец уверх, пішыце каменты. Дарэчы, вельмі было прыемна чытаць вашы цёплыя каменты пад мінулым відэа. Вялікі дзякуй, працягвайце, калі ласка. Ну а пакуль.